Кніга лічбаў, раздзел 23. Тады сказаў Балаам Балаку: «Пастаў мне тут 7 ахвярнікаў і прыгатуй мне столькі ж быкоў і такую ж колькасць бараноў». І калі Балаак зрабіў так, як яму сказаў Балаам, паклалі яны па быку і баране на кожны ахвярнік. І сказаў Балаам Балаку: «Пастой каля цаласпалення свайго, а я пайду, можа мяне спаткае Господ, і што мне загадае, скажу табе». І калі ён узышоў на лысы ўзгорак, спаткаў яго Бог, і сказаў яму Балаам: «Паставіў я 7 ахвярнікаў, і на кожны ахвярнік узнёс быка і барана». Тады Господ уклаў словы ў вусны яго і сказаў: «Вярніся да Балаака і гэта скажы». Вярнуўшыся, Балаам знайшоў Балака, што стаяў каля цаласпалення свайго, і ўсіх князёў маабскіх. І сказаў ён сваё прароцтва, кажучы: «З Арама прывёў мяне Балак, з гор усходніх, цар Мааба. Прыйдзі, кажа, і пракляні мне Якуба. Паспяшай і навядзі няшчасце на Ізраіль. Як магу я праклінаць таго, каго не праклінае Бог? Як жа магу хацець каму зла, калі Бог не хоча? Я бачу яго з вяршыняў скал, і з узгоркаў гляджу на яго. Вось народ, што жыве асобна, і сярод народаў не лічыцца. І хто можа лічыць пыл Якуба, і хто палічыць пясок Ізраіля? Хай памрэ душа мая смерцю справядлівых, і хай будзе мой канец падобны да іх». Сказаў тады Балак Балааму: «Што гэта, што ты робіш? Я цябе паклікаў, каб праклясці ворагаў маіх, а ты, наадварот, дапрастаўляеш іх». І адказаў яму Балаам: «Ці магу я што іншае казаць, акрамя таго, што загадаў мне Господ?» Тады сказаў Балак: «Пойдзем са мною на другое месца, атуль толькі частка Ізраіля убачыш, а ўсяго не зможаш убачыць, атуль будзеш яго праклінаць». І калі завёў ён яго на поле вартаўнікоў, на вяршыню гары Пізгі, паставіў ён там 7 ахвярнікаў і паклаў на кожны па быку і баране. Тады сказаў Балаам Балаку: «Пастой тут каля свайго цаласпалення, а я пайду насустрач Господу». Калі яго спаткаў Господ і ўклаў словы ў вусны яго, ён сказаў: «Вяртайся да Балака і гэта скажаш яму». Вярнуўшыся, знайшоў Балака, што стаяў ля цаласпалення свайго, і князёў Мааба з ім, і звярнуўся да яго Балак: «Што гаварыў табе Господ?» І ён аб'явіў сваё прароцтва, кажучы: «Устань, Балак, і наўстаў вуха, слухай, сыне Сефора. Бог гэта не чалавек, каб падманваць, і не як сын чалавечы, каб памыляцца. Ці ж ён скажа і не здзейсніць? Дабраславіць прывёў ён мяне, а я не магу забараніць дабраславення. Не відаць няшчасця ў Якуба, і не відаць гора ў Ізраіля. Господ Бог яго з ім, і трубны царскі гук у ім. Бог вывеў яго з Егіпта, ён для іх, як рогі буйвала. Няма варажбы ў Якуба, ані прадказанняў у Ізраіля. У свой час будзе сказана Якубе і Ізраілю, што зрабіў Бог. Вось народ, як і львіца, падымаецца, і як леў устае. Ён не ляжа, пакуль не з'есць здабычу і пакуль не нап'ецца крыві забітых». І сказаў Балак Балааму: «А не праклінай яго, а не дапраслаўляй». А Балаам кажа: «Ці ж я табе не казаў, што мне Господ загадае, тое мушу рабіць». І кажа Балак яму: «Пойдзем, я завяду цябе на іншае месца. Можа, спадабаецца Богу, і атуль праклянеш яго». І калі ён завёў яго на вяршыню гары Пегор, што звернута ў бок пустыні, сказаў яму Балаам: «Пастаў мне тут 7 ахвярнікаў і прыгатуй столькі ж быкоў і такую ж колькасць бараноў». І зрабіў Балак, як яму сказаў Балаам, паклаў быкоў і бараноў на кожны асобны ахвярнік.